Ад працоўных калектываў палітычных партый самым народным шляхам збору подпісаў. З 91 прэтэндэнта адным спосабам вылучэння ў дэпутаты скарысталіся 77 чалавек, 13 двумя і 1 трыма. Сваіх прэтэндэнтаў вылучылі 9 палітычных партый. 16 акругоў больш за ўсё прэтэндэнтаў у Брэсцкім усходнім 9, а найменшая колькасць у Івацэвіцкім там 3. З ліку дзеючых дэпутатаў у выбарчай кампаніі удзельнічаюць 5. Умоўны партрэт кандыдата ў дэпутата ад Брэсцкай вобласці зараз выглядае наступным чынам. Во-первых, 28 женщин. Это почти 30%. Хотелось бы больше. Один человек моложе 30 лет. Радует то, что, скажем, 10 предпринимателей в числе претендентов. Это хорошее явление. Но в то же время 3 безработных, неработающих, назовем так. Больше всего, конечно, представляют претендентов это промышленность, строительство, науку, образование, здравоохранение. Обычно здесь всегда достойно представлены эти сферы. Наступны этап – гэта 10-дзённая праверка дакументаў прэтэндэнтаў у кандыдата акруговымі камісіямі. Пад пільнай увагай дакладнасць дэкларацый і сапраўднасць подпісаў. Іх будуць звяраць асабіста з выбаршчыкамі. Калі ўзнікнуць падазрэнні, звярнуцца і да почерказнаўчай экспертызы. В кодексе прописано, определенный процент берется, если превышение недостоверных подписей выше определенной планки, то проводится вторая проверка, и потом уже по сумме проверенных подписей уже принимается решение о том, чтобы зарегистрировать кандидата или нет. Пасля рэгістрацыі кандыдатаў пачнецца этап актыўнай агітацыі. Нагадаем, выбары дэпутатаў у Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь пройдуць 17 лістапада. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».